Пам-пам-пам. Відік. У мяне ёсць што распавесці. Давай. Ну, тэма, якая вам усім не цікава, футбол. Матка. Ну, давай. Не, я Потерпим. Да, потерпим. Ну, у нас же все равно Кунцевская, Каменногорский вестник повинен про нечто распавядаць. Мгм. Трускаўкі, кошт трускавак на рынку. Да, напэўна, зараз 15-18 рублёў за кілаграм. Это, Мгм. да. Слухай, мне учора сястра скидывала фотку трускавак 11 за кілаграм. Але гэта ў Можа Мінску. быць. Можа быць. Чым нюанс, у мяне тут ёсць суседзі, мы пазнаёміліся, нарэшце мы на хутары у нас з'явіліся. Суседзі памерка хутара, то бок па памеры улічваюць тут не мінскія, што ў суседніх Мгм. кватэры, а праз 2 кіламетры. Вось. Яны займаюцца трускаўкамі, у іх там вялікія палі. І яны мне сказалі, што ў нас, ну, это Новагрудчына, это ўсё ж такі не Брэст, не поўдзень, і зараз яна як бы ўжо пачырванела частка, вось, але яна з-за дажджоў, яна такая як пустая, пустыя трускаўкі. Тут клубніцы не супер салодкія, магчыма, недзе Вады там на шмат? поўдні. Ты- Ну, вады яно тыпу вось прыродна, яно як бы яны пачырванелі, а вось гэтай салодкасці, вось гэтай няма, Мгм. слодычу у іх як бы нуль. Ну, не нуль, но яны не такія, як могуць быць. Так што асцярожна, глядзіце асцярожна, таму што вам за 10 могуць прадаць за 11. Невядома што, так што Смачная. тут і за 20 могуць прадаць невядома што, так што такі сабе гарант. Ну, зараз, я так разумею, сезон ўжо падыходзіць да завяршэння, так? То апошні раз, калі можа, жонка купляла, там уже такія налітыя чырвоныя былі, не? Я вообще не могу сказать тебе, что насколько мне здавалося, А, що так само наоборот ні. тільки починається. У нас свае ёсць, дык яны і то яшчэ не пачырванелі, так што, ну, калер, можа, у гэтых паўдзённікаў там у іх пачынаецца яшчэ ў лютым, не ведаю, калі там. Чырванее, калі там у Брэсце ж звычайна за пару месяцаў лета раней за ўсіх астатніх пачынаецца. О, слухай, пакуль мы не пачалі про футбол размаўляць, я хочу расказаць, што калі мы скончылі записываць мінулы выпуск відзіка, дзе я жаліўся на тое, што у мяне скралі грошы, і я такі казаў, ну вось, у мяне няма грошай, ну калі не вернуць грошы, то хоць гульні нейкія аккаунты будуць. Дык вось, пасля таго, як мы запісалі відзік, прайшло літаральна паўгадзіны, я атрымаў ад G2A ліст на пошту пра тое, што мой аккаунт заблакаваны без магчымасці якім-небудзь чынам агулам яго аднавіць. І тыпу до відзення. Все на гэтым. І цяпер у меня офіцыяльна ні грошай, ні гульняў няма. То бок я не магу нават атрымаць свой... Ну, это называется договарыўся. І літаральна... Хацеў справядлівасці, атрымаў справядлівасць. Так, і літаральна учора мне адпісала тэхпатрымка, дакладней мне прыйшоў ліст о тым, што мне пра тое, што мне на сайце яны адказалі, на які я ўжо не магу зайсці і пачытаць, што яны мне адказалі, але добра, што ў гэтым лісце ёсць іх адказ пра тое, што мы заўважылі, што вы падалі скаргу ў банк на чарджбэк і тыпу патрабуеце грошай. Прабачце, што мы вам так доўга адказвалі, але цяпер мы ўжо нічога не будзем па вашаму пытанню вырашаць, таму што ўсім будзем займацца на ўзроўні вось гэтага банка, таму тыпу, яшчэ раз ідзі ў дупу. То бок яны ўжо правым тэкстам кажуць, што гэта простое, што падаў чарджбэк і яны мяне заблакавалі. Карацей, яшчэ раз вам раю, антырэклама G2A, ніколі з ёй не звязвайцеся з гэтай канторай. Як ужо Рудзі расказаў у мінулым выпуску, лепш карыстацца нашым старым добрым арыпам і банкам рашэння ці Для того, каб папоўніць Steam, трэба стары, просты, савецкі арып. Так што карыстайцеся. Могу яшчэ як дзед распавесці, як праз пошту паплаціць. Да, ці калі там пенсію будзеце атрымліваць, там таксама можна папрасіць. Ой, ну што, ну сам, так як хочется сказаць, сам виноват у тым, што табе нічога захацеў на самым сур'ёзным узроўні падняць пытань. Ты бы, я ж кажу, ты бы яшчэ у спортлото ці ААН напісаў бы ліст, адкрыты ліст,
з тым што падманваюць, а шуканцы не аддаюць грошы. Ну, слухай, я там ім прыкрасіў, што буду звяртацца ў Еўракамісію. Не зусім у Еўракамісію, карацей, у Еўропе ёсць такая арганізацыя над усімі краінамі, і гэта філіялы гэтай арганізацыі існуюць у кожнай еўрапейскай краіне, якая якраз такі займаецца абаронай спраў спажыўцоў. І я сказаў, што буду пісаць у польскае спортлато. Таму майце на ўвазе. Але зразумела, што яны мне таксама нічым хутчэй за ўсё не дапамогуць. Ну, карацей, так запудзіў, што мяне заблакавалі. Ну, тут логіка, типу, яны табе могуць, абавязаны на табе вярнуць грошы, моўна праз тое, што яны ж там паўсюль пісалі, што гэта такое, і ты як бы сам атрымліваецца як бы вінаваты, але ж па логіцы павінен існаваць нейкі алгарытм, пры якім ты бы мог вярнуць сабе. Так, калі не скарыстаўся. Нешта нейкая павінна быць рэч такая, што я не скарыстаўся. Я не разумею яшчэ падыхода агулам гэтых хлопцаў, прыватнасці G2A. На шматлікіх такіх пляцоўках спярша грошы затрымліваюцца ў пляцоўкі, і толькі калі там пацвярджаецца, што заказ, які ты атрымаў, ён у парадку, то яны перадаюцца ўжо гэтаму самому прадаўцу. Тут я не ведаю, як яно працуе, але вось менавіта такія прадаўцы, яны стаяць у прыярытэце G2A, і карыстальнік, кліент для іх асабліва не важны. То бок ім было важней зараз атрымаць вось гэтыя памылкова заплачаныя мной грошы за тое, што я не хацеў, чым захаваць мяне ў якасці свайго нейкага сталага кліента надалей. Можа, гэта, па-першае, гэтай сітуацыі, можа быць, не так часта здараюцца, па-другое, яны здараюцца даволі часта, да. Я пачытаў, так яны, можа, на гэтым грошы зарабляюць на дурнях. Даруй, я як бы... Зразумела, нічога асабістага. Толькі канстатацыя фактаў. Не, больш на тых, хто недасканала ведае мову. Так, я цябе ўжо пачуў. Усё, больш Рудзі зноў відзік не будзе яшчэ год. А пасля гэтага. Вось, карацей, такая гісторыя здарылася. Так што, а ўвогуле купляць аккаунты, гэта як? Гэта законна ўвогуле? Прынцып па правілах стыма гэта незаконна. Яны я пра то і думаю, што як бы у іх атрымліваецца тады ўся пляцоўка займаецца нейкай бандыцкай дзейнасцю і умоўна злачыннай, і тады ўвогуле няма ніякага сэнсу чакаць нейкага законнага вырашэння праблемы, таму што як нават твоя арганізацыя па спажыўцах па гэтых, як яна будзе іх ганяць, калі ў прынцыпе працуюць па чорнай схеме і невядома. Так што сапраўды прасцей, калі любая праблема, яны адразу блакуюць аккаунты, зачыняюць усе рахункі, все, мы цябе не ведаем, мы вочы цябе першы раз бачым, і ўсё. Ім гэта нам шмат прасцей, чым намагацца разабрацца. В прынцыпе, так і лагічна. Так што вы, калі на такія сайты заходзіце, вы, у прынцыпе, павінны разумець, што вы робіце гэта ўсё на свой страх і рызыку, таму што там ніякія вашыя правы ніхто бараніць не будзе. Или што? Давай пра што-небудзь добрае. Так, я хацеў, што пра футбол. Па-першае, проста некаторыя нейкая пэўная колькасць нашых гледачоў, канешне, глядзіць, але ж тыя, хто не глядзіць, думаюць, калі гэта халера скончыцца, таму што пра футбол паўсюль пішуць, паўсюль ёсць, это ўсё ж такі сусветная падзея, і ад гэтага цяжка пазбавіцца. Просто паведамляю вам пра тое, што зараз ідзе ўжо другі тур групавога этапу, то бок да канца яшчэ далёка. Так што вам прыйдзецца яшчэ папацець. Хацеў распавесці літаральна цікавыя гісторыі пра футбол, што я шмат матчаў гляджу, не пра матчы, не хвалюйцеся, пра самі нейкія цікавыя падзеі, якія там адбываліся, якія могуць вас зацікавіць. Па-першае, у футболе там вядома стары факт існавання. Футбол базуецца на прынцыпе таго, што гэта матч састаіць з 2 таймаў. Гэта вядомы факт, 45 хвілін з дадатковым часам. На гэтым чэмпіянаце свету упершыню дадалі перапынкі у
тайме hydration break называется, то бок момент для того, каб усе маглі папіць вадзічкі 2-3 хвіліны. Вядома, што, канешне же, у першую чаргу гэта зроблена для таго, каб тыя, хто зарабляе на гэтым чэмпіянаце, каб яны ўпершыню ўбачылі ваду, як яна выглядае ў жывым асяроддзі. Это самае. Не, ну, тыпу, вядома, што это зроблена ў першую чаргу для таго, каб тыя, хто зарабляе грошы, зарабіў гэтых грошай яшчэ больш. Як бы мы не любілі футбол, hydration break 94-го года здаровага чалавека. Гэта я разумею. Карацей, на 2-3 хвілінкі пасярод тайма, недзе на 23-24 хвіліне, на 2-3 хвілінкі перапыначак усе ідуць піць ваду. Канешне же, вада пэўнага аднаго вытворцы, зразумела, усе яе п'юць, і ў момант, калі усе п'юць ваду, у ЗША так прынята, там паказваюць вельмі дарагую рэкламу. То бок мы, еўрапейцы, яе не бачым, на сваёй трансляцыях яе няма, у нас просто паказваюць вось так, як Харі Кейн і Белінгем, уся каманда зборнай Брытаніі п'е гарбату ў гэты момант, вядома, і гэта не штучны інтэлект. Сур'ёзна? Конечно, штучны інтэлект. Ну, не, конечно. То бок усе п'юць ваду. У Еўропе гэта не паказваюць рэкламу. У Еўропе, ну, могуць сваю паказаць рэкламу, то бок, умоўна, вам даюць 2 хвілінкі, там любое тэлебачанне, што хочаш, што і паказвай. Можаш просто 3 хвіліны паказаць, як людзі п'юць ваду. Гэта, вядома, выкарыстоўваецца трэнерамі для таго, каб даць нейкія настаўленні, нейкія змяненні па сітуацыі. Ну, гэта можаш сабраць каманду і нешта патлумачыць, што трэба рабіць па-іншаму. І, напрыклад, з адмоўных момантаў гэта, на мой погляд, вельмі моцна забівае тэмп гульні, таму што, ну, умоўна, тут галы забілі, тут народ толькі заводзіцца, да, усе пачынаюць бегаць, і тут рэзка суддзя, ўсё, пагналі, 3 хвіліны будзем піць ваду, і гэта вельмі збівае тэмп. Але грошы ёсць грошы, грошы не пахнуць, і вось у Амерыцы там проста не могуць, вось гэты контент павінен хутка змяняцца. Калі 45 хвілін нічога не адбываецца, гледачы адвальваюцца. Таму трэба хаця бы кожныя 20 хвілін уключаць рэкламу з вясёлымі свісцелкамі, пярдзелкамі і зарабіць на гэтым грошы. Ну, факт, што это упершыню такое. Ну, я не ведаю, можа, это там у МЛС, это чэмпіянат, унутраны чэмпіянат па футболе ў ЗША, можа, у іх это прынята. За практыку у нас такого няма. Другі факт. Нарвежцы вельмі класныя робяць падтрымку сваёй каманды. Калі, можа, вы чулі на чэмпіянатах там Еўропы раней, можа паглядзець Norwegian Row, напэўна. Norwegian Row, R-A-W. Так он правильно называется. Карацей, калі ісландцы раней гулялі, вы, можа, чулі пра такія іх ісландскія поклічы, не ведаю, калі там у адзін тэмп грукаюць, так і гукаюць, пляскаюць у далоні, і гэта па стадыёне вельмі гучна. Вось, нарвежцы прыехалі са сваім вітаннем, я не ведаю, можа, яна нейкай старой, але я ўпершыню бачу яго такім выглядзе на вялікіх стадыёнах, калі вялізная куча вось аматараў, яны садзяцца на свае крэслы і нібыта сядзяць у дракарах за вёсламі, і таксама у рытм б'юць барабаны, у гэты рытм яны там выкрыкваюць сваё там некае гарлавое там га-га, і увесь стадыён напаўняецца крыкам, і вось яны робяць это ўсё у адным тэмпе, і вось так візуалізуючы, нібыта ну, вёсламі яны грабуць у гэты момант. І выглядае гэта вельмі круто. Дарэчы, Нарвегія вельмі няблага, гэта Холланд, вельмі вядомы у футбольным свеце нарвежец, які просто забівае як які шалёны конь пад 2 метры. Там усе нарвежцы гулялі з Іракам. Ірак, там ёсць моманты у штрафной стаяць, значит, нарвежцы просто стаяць, і іракцы ім по плячу амаль усе. А нарвежцы такія, типу, ну, нармальныя нарвежцы прыехалі, звычайныя. Так, гэта быў цікавы момант, вось яны грабуць, это чыста ўжо такая іх тэма, прыкол, вось яны з ім там паўсюль цёгаюцца. І трэцяе, цікава пра сацыяльныя сеткі, значит, ёсць такая зборная Каба-Верде, это астравы зялёнага мысу, краіны, астравы на захадзе Афрыкі. Ну, гэта даволі такое турыстычнае месца, там вельмі прыгожыя пляжы, там это белый пясок, вось, як у рэкламе паказваюць пальму і блакітнае море, это вось тыпу Каба-Верде.
Вось нам показываюць Вазіньо на кадры. У кадры якраз гэта, значит, галкіпер зборнай Каба-Верде. Яны гулялі з Іспаніяй. Іспанія, нагадаю, тут чэмпіён Еўропы 24-га, чэмпіён свету 2010-га, чэмпіён, ну, карацей, чэмпіёны. Зборная Іспанія, гэта, вядома, адзін з галоўных прэтэндэнтаў на тытул чэмпіёната свету 26-го года. Дык вось, яны гулялі з этой Каба-Вердай. А Каба-Верда гэта, ну, Каба-Верда, яно, значится, ну, каманда, якая, ну, як кажуць, ну, нейкім ветрам задзьмула сюды на гэтым чэмпіёнат свету нейкім чынам. І там ёсць гэта 40-гадовы галкіпер Вазінья. І ён, значится, вывез Вазінья увесь матч, ён адбіваў як мог, і яны атрымалі нічыю гістарычную. Для іх гэта, ну, просто, ну, гэта нацыянальнае свята, умоўна. Яны выбілі, яны не прапусцілі ніводнага мяча, 0-0 скончыўся матч. Іспаніі казалі, што павінна было забіваць 7-8 галоў, па факце яны не забілі ніводнага, таму што гэты галкіпер Вазінья, ён вывез усё. Дык што? Да чаго я хацеў гэта распавесці, не то, што ён такі вось малайчына, а тым, што і пасля гэтага матчу яго, ну, ёсць Інстаграм, яго было не это шыі слоп, калі што. Это каб вы не думалі. Такое любіце там пусціць у гэтых інтэрнетах. Значит, у яго было 50 тысяч подписчикаў. На сёння я праверыў адмыслова 14 мільёнаў. Пасля гэтага матча ён настолькі вось пра ўсе пра яго геройства гаварылі, што на яго падпісалася 14 мільёнаў чалавек. Бо, каб вы разумелі, ну, чалавек там, ну, вядома, у яго нібы там гісторыя, што ён там ледзь не мячом са шкарпэтак гуляў, бедная сям'я, галасрак. Ну, вось гэта ўсё, і вось ён у 40 гадоў дабраўся да зборнай, за зборнай выйшаў, і вось такі гераічны матч правёў, і нібыта вось праз гэта ўсё, зразумела, ён набыў вось такую вядомасць. Так што чалавек можа ўжо спакойна ехаць дамоў з чэмпіёната свету, просто там, не ведаю, ладзіць рэкламнай інтэграцыі, і грошай яму хопіць ужо і яму, і яго дзецям, напэўна, на некалькі пакаленняў наперад. Ось, ну, в прынцыпе, гэта такія самыя асноўныя цікавосткі з чэмпіёната свету, якія не датычны прям футбола, а што могуць зацікавіць нашых любімых гледачоў і слухачоў. Таксама. Гэта было цікавае. Вось такое мне падаецца найцікавей усяго чэмпіёната свету. Вы ж не хацелі слухаць які-нибудь расклад, як там гуляла Швейцарыя, Боснія. Не хацеце паслухаць? Я магу расказаць. Не, дзякую. Там 8 хвілін не было нічога. Ну, топовая тэма. Так што месяц яшчэ гэта будзе. Калі будуць нейкія суперпрыкалдэсныя гісторыі, я вам буду іх прыносіць. Буду вам расказваць. Спадзяемся на цябе. Вялікі табе дзякуй за тое, што быў з намі. Всё, я пайшоў. Так, ну добра, яшчэ мы толькі пачалі 15 хвілін. Давай тады прыступім ужо непасрэдна да нашага выпуска. Усім прывітанне, гэта падкаст Відзік нумар 75. У віртуальнай студыі разам з вамі сёння знаходзіцца Яўген Рудзі, аўтар двух аднайменных YouTube-каналаў Ягоны хутар і Рудзі пра відэагульні, і Віталь Аляхновіч, таксама, які займаецца Відзікам. І сёння будзем гаварыць крыху пра тэхналогіі, а таксама крыху пра відэагульні, таму што абмеркаваць ёсць, што і адбылася WWDC, вялікая канферэнцыя Apple, на якой насамрэч нічога такога асабліва цікавага не было, але я мушу некаторыя акцэнты ўсё ж такі расставіць, каб вы разумелі, што там значнага было прадстаўлена. Але ў першую чаргу мы давайте пагаворым з вами пра Пітера Тіля. Я думаю, што рэгулярныя гледачы, слухачы Відзіка мусяць памятаць гэтага чалавека. Калі не памятаеце, зусім коротка, Пітер Тіль гэта стваральнік PayPal, з якога потым вырасла так званая PayPal мафія. Гэта такія значныя мільянеры, тэхналагічныя прадпрымальнікі, якія потым пайшлі рабіць свае розныя прадпрымальніцтвы. Той жа Ілон Маск, ён таксама вырас з гэтай PayPal мафіі. Ну і Пітер Тіль гэта быў як-то
залажыў карацей пад усім гэтым грунт, і цяпер ён больш вядомы тым сваёй правацэнтрычнасцю, скажем так, тым, што ён называе ўсіх, хто супрацьстаіць бяздумнаму разгортванню штучнага інтэлекта антыхрыстамі, і што ён прапагандуе такія ідэі тэхнафеадалізма, мерытакраты, калі толькі багатыя тэхнамагнаты могуць ведаць сапраўды, як кіраваць гэтым светам, як гэты свет у якім кірунку мусіць рухацца, і тое, што дэмакратыя ім замінае гэта рабіць, несці усеагульнае шчасце і дабрабыт па ўсёй планеце. Дык вось, што цікавага адбылося з Пітерам Цілем, адбыліся дзве нечаканыя рэчы. Першае, ён нейкім чынам у канцы мая з'явіўся ў Аргентыне і апынулася, што ён там набыў сабе дом. А як вы ведаеце, у Аргентыну просто так такія значныя людзі з'язджаюць. Все людзі, у якіх з'яўляюцца думкі пра унікальнасць, пра кіраванне светам, потым апыняюцца ў Аргентине. Нейкі так складваецца. Штосьці ў гэтым сапраўды ёсць. Ён там сабе набыў дом, ужо з мясцовым прэзідэнтам Хаўерам Мілеі паручкаўся. Крацей, яго там заўважылі, і са сваімі лекцыямі ён таксама там выступае, але вось менавіта, што ён для сябе знайшоў там нейкую базу, гэта незвычайны і, скажам шчыра, нечаканы рух ад гэтага чалавека. Што больш цікавае, гэта праз 2 тыдні, як ён там з'явіўся ў Аргентыне, з'явілася інфармацыя пра сакрэтны такі закрыты клуб, закрытае кам'юніці, якое ён узначальваў, у якім знаходзіцца больш за 200 чалавек, і ў гэтым клубе, каб вас адразу зацікавіць, знаходзяцца даволі такія значныя імёны людзей, якія яго наведваюць гэты клуб. Сярод іх ёсць Ніл Мохан, гэта SEO Ютуба, ёсць чалавек, які з'яўляецца дырэктар праўлення у Мета, карацей, з Майкрасофта, Сара Бонд, гэта былая прэзідэнт Xbox, не ведаю, што яна там рабіла, з OpenAI, зразумела ж, людзі, з Atlassian, усялякія важныя, усялякія розныя палітыкі, дэпутаты, нават заўважаны быў генерал НАТО, якога зваць, дайце я зараз узгадаю, таму што гэта наш ўсё ж такі, можна сказаць, родзіч, гэта генерал Алексус Грынкевіч, ці Алексус Грынкевіч, які з'яўляецца нашчадкам беларускіх мігрантаў у Амерыцы. Ён зараз вярхоўны галоўнакамандуючы НАТО ў Еўропе і кіраўнік еўрапейскага камандавання ЗША. Ходзіць ён у Эйпштейн там ёсць у спісу? Ёсць, але крыху не той. Так, там ёсць Эпштейн, і ён таксама Джеф Эпштейн, але гэта Эпштейн, які з'яўляецца Эпштейн Files, Джеф Эпштейн Апірс. Не, гэта SEO Oracle былы, які там наведваў даўней. Карацей, гэта яго аднайменец поўны. Ну, я нават не ведаю, ці шансанула чалавеку з прозвішчам і імём. Так, ён, пэўна, вельмі расчараваўся, калі ўся гэта гісторыя ўсплыла на паветра, ўсплыла на паверхню. Можа быць, скарыстаўся, ведаеш, сваім перавагам, ён каму пісьмо піша, я Джефрі Эпштейн, усе адразу. Што агулам здарылася, як гэты дакумент уцёк, гэта таемнага таварыства «Дыялог», гэта, як вы зразумелі, такі закрыты клуб, у які ўваходзіць эліта з свету палітыкі, з свету фінансаў, са свету тэхналогій, таму што тэхналогіі зараз пруцца і ў палітыку, і ў фінансы. Wired атрымаў гэты спіс, даволі аўтарытэтнае выданне, яны пацвердзілі яго сапраўднасць. Атрымалася, што вось гэтыя даныя, яны проста ляжалі насамрэч у адкрытым доступе, таму што дырэкторыя была ўшытая ў зыходны код старонкі сайта dialog.org, і яе мог убачыць любы, хто адкрыў бы
паглядзець умоўна зыходны код старонкі. У любым браузеры вы можете націснуць так, ну можа не ў любым. Вось тут ёсць Inspect Q, ну штосьці падобнае да гэтага можна націснуць і паглядзець зыходны код. Ну прыкладна так гэта ўсё і было знойдзена ў выпадку з гэтым дыялогам. Так, Windows, я на жаль зараз на Windows, таму магу блытацца крыху у тым, што адбываецца. Так, карацей, любы мог гэта паглядзець, і іронія ў тым, што клуб ён як бы утрымліваў такую моцную таемнасць, строгую дысцыпліну сакрэтнасці на сваіх рэтрытах, такіх зборах для сваіх удзельнікаў гэтага клуба, але менавіта прасраў неяк усё на сваім уласным сайце. Магчыма, што гэта нейкі адмін, веб-адмін, які рабіў гэты сайт, ён вырашыў падкласці такое як-то великодная яйка для того, кто цікавіцца. Просто яны маглі ж на аутсорс, не будзе табе такія знакамітыя айцішнікі самі рабіць это самы сайт сабе, вядома. Ці на вайб ходзілі, самі сабе свінню і падклалі, напрыдумлялі і самі ж сябе і атрымліваецца і ўскрылі, выкрылі. Ну, на вайб ходзіць наўрад ці, таму што сайт там ён сайт гэтае таварыства, яно заснавана яшчэ ў 2006 годзе Пітерам Цілем. 20 гадоў яны агулам трымалі ў сакрэтнасці, хто ўдзельнічае ў гэтым таварыстве, таму што гэта такі умоўна тэхна-версія вось гэтага більдербергскага клуба, які быў створаны яшчэ ў 50-е минулага года, які якраз такі быў звязаны з холодной войной і тым, як не дапусціць новую мировую войну, световая война, першая сусветную войну. І удзельнікі гэтага таварыства штогод збіраюцца на рэтрытах, дзе не пад запісы праходзяць розныя мерапрыемствы, розныя дыскусіі, розныя лекцыі у розных кутках свету. Унёсак, каб патрапіць у гэты клуб, каштуе $16 000. Прыкладна, ну так прынамсі было яшчэ ў 2022 годзе. Бліжэйшы 12-16 жніўня будзе праходзіць пад Дублінам. На яго зарэгістраваліся 222 чалавекі. Зразумела, што гэта не проста чалавекі, гэта ўжо эліта гэтага света. Звычайна збіраецца каля сотні чалавек, але гэтым разам вельмі шмат людзей, якія наведаюць гэтае мерапрыемства ўпершыню. То бок яно набывае, можна сказаць, размах, яно набывае ўсё новых і новых нейкіх кліентаў. Хто там агулам знаходзіцца, як я ўжо сказаў, з цікавага, вось гэты Алексус Грынкевіч з 2021 года там з'яўляўся. Там ёсць дзейныя чыноўнікі адміністрацыі Трампа, 2 сенатары, 6 чалавек з той ужо узгаданай мной PayPal мафіі і былы кіраўнік разведкі США на Блізкім Усходзе. Таксама там ёсць, ну, сустракаюцца людзі, якія, здавалася б, у якіх, калі яны пра штосьці будуць дамаўляцца, то ў іх будуць відавочныя ключавыя канфлікты інтарэсаў. Усялякія босы дата-брокерскіх кампаній. Дата-брокерскія кампаніі — гэта кампаніі, якія набываюць умоўна твае даныя, якія ты пакідаеш у сеціве, каб потым іх перапрадаць рэкламадаўцам, каб гэтыя рэкламадаўцы маглі больш дакладна таргеціць на цябе нейкую рэкламу. Зразумела, што не факт, што толькі ім яны гэта прадаюць, яны прадаюць яшчэ гэта усялякім разведкам, хутчэй за ўсё, усялякім хакерам, але гэта наўрад ці хто пра гэта прызнаецца ў адкрытую. Дык вось такога кшталту босы такіх кампаній, яны сядзяць, ну, яны, карацей, знаходзяцца на адным мерапрыемстве з чыноўнікамі, якія мусяць іх жа і рэгулировать. Тут у якасці прыклада на артыкуле The Wired прыводзіцца Аурен Гофман, гэта старшыня Dialog, які у той жа час заснаваў кампаніі SafeGraph і LiveRamp, якія займаюцца гандлем геалакацыяй і ідэнтычнасцю карыстальнікаў. То бок вось той інфармацыя, якая дазваляе зразумець, што гэта за карыстальнік патрапіў умоўна на ваш сайт ці карыстаецца нейкім вашым софтам. Ён сядзіць, знаходзіцца на адным мерапрыемстве побач з міністрам цяперашнім фінансаў і сенатарам Тэдам Крузам, які не цяперашнім былым, які цяпер кантралюе FTC, гэта федэральная
гандлёвая не гандлёвая гандлёвая камісія, то бок гэта людзі, якія якраз такі павінны трымаць за яйкі вось такіх людзей як Аарон Гофман, такі бізнес іх. Вось і зразумела ж пра паланцір таксама не абыдзецца, таму што сузаснавальнік паланціра таксама наведвае гэтыя мерапрыемствы і разам з ім ён там можа сустракацца з, напрыклад, сакратаром арміі і членам разведкамітэта Кангрэса. То бок гэта ўжо вось гэтыя дзяржаўныя асобы, яны туды запісваюцца як звычайныя людзі, не як гэта не дзяржаўны візіт, ні штосьці такое, але хутчэй за ўсё у кулуарах яны вядуць нейкія перамовы, якія менавіта тычацца іх непасрэдных абавязкаў, таму што хутчэй за ўсё без гэтых сваіх генеральскіх і дзяржаўных пасадаў яны не мелі ніякага значэння і наўрад ці б яны наведвалі такія мерапрыемствы. Што цікавага адбываецца падчас гэтых мерапрыемстваў, тут хутчэй за ўсё гэтага ўсяго не будзе. Трапілі назвы сесій, якія слухаюць, на якіх прысутнічаюць удзельнікі гэтага клубу. Сесіі называюцца ці ёсць магчымасць купіць шчасце за грошы. Мільярдэры, якія плацяць 16 000, каб наведаць такі рэтрыт, задаюцца пытаннем. Яшчэ адна назва «Вернем ядзерку». Смяешся, ты што, не памятаешся? Багатыя таксама плачуць. Іншыя назвы гэтых сесій «Вернем ядзерку», «Навігацыя па трэцяй сусветнай», «Тэхналогіі на полі бою» і «Як твае справы з сэксам». То бок мільярдэраў таксама як-то хвалююць пытанні патэнцыі і лібіда. Асобна там заўважылі такую сесію, якая называецца «Пабудуй культ». Яе мадыруе заснавальнік хрысціянскага нетворкінг сайта pray.com. І таксама ёсць сесія «Пабудуй партыю». Яе вядзе былы чыноўнік Белага дома па нацыянальнай бяспецы. То бок гэта такія прапампоўваюць людзей з уладай, з грашыма пра тое, як ствараць нейкія культы, як ствараць палітычныя партыі. Яшчэ з цікавага, там займаюцца не толькі гэтым, як мы ўжо заўважылі, з лібідам. Даруй, як толькі ты агучыў назвы гэтых сесій, у мяне адразу сур'ёзнасць мерапрыемства у мяне паменшыла, у уяўленні паменшыла разоў 10. Гэта толькі пачатак. Добра, расказвай. Так, я разумею, падаецца, што там будуць займацца чымсьці сур'ёзным. Але праблема ў тым, што ўсе гэтыя мільярдэры, усе гэтыя дзяржслужачыя, яны насамрэч звычайныя людзі. Проста якім ці фартанула, ці яны шмат нейкага высілку уклалі ў тое, каб патрапіць высока. І у іх ёсць вось гэта амбіцыйнасць, але яны не страчваюць вось гэтай сваёй звычайнасці. Амбіцыйнасць іх вылучае, пасады іх вылучаюць, але насамрэч яны звычайныя людзі. І гэтыя звычайныя людзі таксама патрабуюць кахання. Як мы ўжо заўважылі з назвы адной з сесій, ім патрэбнае каханне і дыялог, вось гэтая пляцоўка, яна таксама працуе як такая свацця, таму што там ёсць Эпштейн, мы ўжо ведаем. Так, Эпштейн не той, але гэта ўсё адно характэрна. Калі запаўняюць форму на далучэнне да гэтага клубу, там пытаюць між іншым, ці шукаеце вы каханне, і ёсць варыянты абраць, што я сінгл-мен, я сінгл-вумен, ці азер. То бок я, магчыма, згодны і на штосьці большае, чым проста сінгл-мен. Ёсць у іх свой асобны дэйтынг, свая асобная дэйтынг-праграма, дэйтынг-сайт, які знаходзіцца на dating.com, dating.dialog.org ці com, не памятаю, як там было, дзе там ужо ён пад загалоўкам, што тут вы можаце знайсці значныя сувязі для выключных людзей. Таксама збіраюць розную інфармацыю пра палітычныя, зразумела ж, погляды, абяцаючы, што ніколі гэта інфармацыя не патрапіць у нейкія неправільныя рукі, але праблема ў тым, што менавіта гэтыя даныя і зліліся па выніку у сетку. Таму што ў той базе, якая злілася, знаходзіцца на кожнага біяграфія, горад, нейкі прыватны токен доступу.
логіны і гэтыя самыя і паролі, праз якія можна зайсці на гэты сайт. Wired гэта ўсё атрымала, але яны іх не апублічылі. Вось. З яшчэ цікавага, што там менавіта тычыцца вось гэтых анкетаў, каб скласці нейкі партрэт людзей, якія агулам туды прыходзяць, зразумела, гэта мы ўжо зразумелі, што гэта нейкія фінансісты, палітыкі, тэхнабро. Яны запаўняюць таксама анкету, дзе указваюць асноўныя нейкія тэмы, якімі яны цікавяцца, і іх цікаўнасці у рэальным жыцці. І з гэтых анкетаў, з гэтых адказаў становіцца зразумела, што удзельнікі апантаныя штучным інтэлектам, яны апантаныя праблемамі і пытаннямі доўгажыхарства. То бок гэта сапраўды не толькі... Ну, гэта у хуткім часе, калі хайп спадзе вакол штучнага інтэлекта ў цяперашнім яго выглядзе, у якім ён існуе вакол гэтых усіх нейрасетак. Мне падаецца, што наступным вялікім хайпам якраз такі будзе штосьці звязанае з біялогіяй, фізіялогіяй чалавека і якраз такі працягненнем яго жыцця, павелічэннем гэтага сроку, які адведзены ўсім гэтым палітыкам, фінансістам і тэхнабро. І сярод тых прагнозаў, якія яны даюць у сваіх анкетах, то бок таксама, каб зразумелі удзельнікі іншыя, з кім яны будуць мець стасункі на гэтым форуме, яны адзначаюць пункты пра масавыя страты працы, пра АІ зіму, то бок, што АІ хутчэй за ўсё прывядзе да запавольвання, а не разагрэву эканомікі, пра тэрарызм супраць дата-цэнтраў, які зараз у Злучаных Штатах Амерыкі, ён пакуль што на такім узроўні законным знаходзіцца, але вялікая патрэба ў дата-цэнтрах у Злучаных Штатах Амерыкі, і тое, што гэтыя дата-цэнтры зараз будуюць побач з жылымі гарадамі, а дата-цэнтры гэта далёка не ціхія такія збудаванні, яны гудзяць. Я на Reddit нядаўна бачыў, шкада, што я не захаваў гэтую спасылку, дзе чалавек замервае дэцыбелам, як завецца этой прылада, карацей, узровень гучнасці праз дарогу ад яго знаходзіцца дата-цэнтр, і там штосьці каля 60-58 дэцыбел, то бок бясконцы гудзення, бясконцы гул і днём, і ўначы. І самае горшае ў тым, што зразумела, ты можаш сказаць, просто пераедзь куды-нибудь у іншае месца, але ты не можаш пераехаць, таму што ты не можаш просто так прадаць свой дом. Таму што пасля таго, як тут побач з табой збудавалі вось такі дата-цэнтр, які гудзіць, то твой дом абясцэніўся просто да нейкіх кашмарных, аддаваць просто будзеш за яго за капейкі. Гэта старая гісторыя пра калі ты, мне цяжка жыць каля аэрапорта, так кажу, так пераедзь. Дык каб пераехаць ад аэрапорта, мне трэба эту квартиру камусьці яшчэ прадаць, хто хоча жыць каля аэрапорта. Так, это то же самае. І карацей, вось гэтых людзей, якія наведваюць такое мерапрыемства, іх цікавяць пытанні масавай страты працы, іх прагнозы адносна таго, што будзе далей адбывацца. Это масавая страта працы, гэта тэрарызм супраць дата-цэнтраў, гэта рэлігійнае адраджэнне. Усе гэтыя людзі, прынамсі Пітер Ціль, за ўсіх не будзем казаць, але яны таксама апантаныя ідэямі вось гэтага хрысціянства, таму што лічаць сябе вызваляльнікамі чалавецтва, яго як-то ратавальнікамі. І вось гэта самае галоўнае, што я пра гэта ўсё хацеў расказаць. Яшчэ раз прадэманструю гэты спіс тых людзей, якія апынуліся ў ім. Калі кагосьці заўважыце, знаёмага, магчыма, то... Сашка вучыўся з ім. Здавалася, што ён на турме за забойства сядзіць па п'яні. Што ён тут робіць? Караце, як я паўтаруся, што спачатку я думаў, што гэта ледзь не новы масонская ложа, якая будзе вызначаць, якім і куды, якім кірункам пойдзе чалавецтва ў бліжэйшыя 5-10 гадоў. Менавіта яны прыдумаюць ці здзейсняць план па звальненні мільярдаў людзей, што-небудзь такое страшнае. А па выніках выглядае сапраўды як просто
мы як бы у нас есть агульныя тэмы, але мы самі па сабе такія нейкія, ну, крацей. Нам таксама трэба канферэнцыі, на якіх мы будем збірацца, кушаць нейкія бутербродзікі. Ну, там прыходзіш, раніцай атрымліваеш свой быджык, там, калі ласка, фуршэтик, там прысеў, паслухаў, далі тая праграмку перадачы, хто сёння будзе выступаць, такі Тед Толкін. Іх паслухаў, можа быць, нават дадуць і выступіць, і ўсё, і потым там пасля 4 дзён адпачынку ў гэтым гатэлі ў якім-небудзь, і ты вяртаешся да сябе на працу. Як бы пакуль што выглядае проста як канферэнцыя для такіх адмыслоўцаў за грошы, і ўсё. Нічога такога страшна. Ну, прынамсі, мне так падаецца. Ну, так, магчыма, ты маеш у гэтым рацыю, тому што гэта сапраўды падобнае да такога канфы, але толькі для тых, хто для сваіх, для людзей, якія... Ну, это калі амерыканскія серыялы глядзіш, дык яны там увесь час усе. То канферэнцыя стаматолагаў, то канферэнцыя адвакатаў, то канферэнцыя майстроў шафты. Так, а тут просто такіх, ну, больш, як мы разумеем, тых, хто звязаны са штучным інтэлектам, давайте тыпу будзем разам збірацца і думаць, куды нам... Ну, тут не зусім толькі тых, тут, карацей, як ты ўжо зразумеў, і палітыкі, і розныя, так, там і эканамісты. Так, эканамісты, але агулам гэта праблема ў тым, што чаму я вось бачу ў гэтым праблему, у тым, што гэта палітыкі, якія нібыта не па палітычных сваіх, там, не па палітычнай, не па дзяржаўнай справе туды едуць. Яны не падкантрольныя, яны не пад ніякай справаздачы не мусяць выдаваць пра тое, чаму яны туды паехалі. То бок яны вось так у сваёй вось гэтай купцы штосьці там вырашаюць, пра штосьці дамаўляюцца, а потым хутчэй за ўсё нейкія вось гэтыя дамовы будуць уже рэалізоўваць у такім варыянце без тлумачэння для ўсіх астатніх, чаму яны гэта робяць. Я разумею, то бок я разумею, пра што ты кажаш, то бок там могуць наладжвацца нейкія сувязі, якія могуць паўплываць у будучыні, Ну, там. так. Ну, па сутнасці, стварэнне лобі нейкіх пытанняў канкрэтных, якія будуць прасоўвацца ў тым ці іншым месцы. Ну, але ж гэта толькі месца, дзе гэта можна абмяркаваць, таму што кулуарнасць, ну, так званыя кулуары, так, улады, то бок калідоры улады, там, дзе якраз такі гэтыя людзі сустракаюцца і размаўляюць, ну, гэтых месцаў насамрэч шмат, дзе збіраюцца розныя сенатары, там, і прыдумаюць, хто будзе якім лобі займацца, дамаўляецца, хто што прасоўвае за грошы. Ну, не, ты, конечно, маеш... Так, ты, конечно, маеш рацыю, але я бы такой прям супер пагрозы ў гэтым не бачыў, таму што гэта не адзінае месца, дзе яны могуць усе дамовіцца ці сабрацца ў клуб джентльменаў і вырашаць нейкія там... Магчыма, для мяне гэта больш важнае ва ўсім гэтым знаходзілася, што занатаваць, што гэта звязана з Пітерам Цілем, што вось 20 гадоў ён будуе такую платформу для уплывовых людзей, і улічваючы яго погляды апошніх гадоў і тое, як ён лабіруе вось гэтае знішчэнне ўсялякіх бар'ераў для тэхнафеадалізму, і што вось на яго мерапрыемствы такога кшталту прыязджаюць даволі уплывовыя людзі. Мне падаецца, гэта важна ведаць, гэта важна мець у кантэксце і разумець, які ўплыў таксама гэты Пітер Ціль можа мець на зусім нечаканых людзей, з кім ён можа мець зносіны, улічваючы там генералаў НАТО. Гэта, як мне падаецца, такія даволі важныя моманты. Вось, ёсць яшчэ што-небудзь дадаць па гэтай тэме? Да, я думаю, што тут больш праблема ў тым, што, ну, не праблема, ось насторожвае тое, што прысутнічае вось гэты лихадзейскі вайб, так, тыпу, што вось нейкі не самы добры чалавек збірае з нейкай сваёй мэтай, ён выказвае нейкія не самыя такія нармальныя дум, то бок, калі б ён там гаварыў, я хачу, каб мы ўсе былі шчаслівы, давайте створым сакрэтную эту для того, каб не было войнаў і мы адзін аднаго там любілі і там, ну, там, да хоць на рэлігійнай тэме, то зразумела, гэта не так страшна. Калі чалавек кажа пра тое, што там тэхнакрат, уладу адзінак толькі мільярдэраў, дэмакратыі не трэба, калі ён збірае вакол сябе нейкіх людзей таемна, то так, гэта вайбікі такія непрыемныя ад гэтай усей гісторыі. Кажется, так, ребят, давайте-ка вы там это разогнать это ўсё. Кодло это.
Ну, спаляліся там бародамі. Ну, Добра, давай ну. тады хутенька перайдзем да наступнай тэхналагічнай тэмы, пра якую я адстраляюся, і мы нарэшце зможам перайсці да галоўнага, да відэагульняў. Карацей, яшчэ прыкладна тыдзень таму адбылася канферэнцыя WWDC. Гэта канферэнцыя Apple для распрацоўшчыкаў, дзе яны расказваюць пра змяненні ў сваіх софтварных прыладах, у софтварных, карацей, у сваім софце. Скрасці? Ну, гэта наркаманія, гэта максімальная наркаманія, якая адбывалася на WWDC. Тут яны прадставілі, што іх новая Mac OS 27 будзе звацца Golden Gate. Раней яны астатнія некалькі 5-8, не памятаю колькі, дакладна макасе яны зваліся па назвах геаграфічных розных мясцінаў. Зараз яны будуць, пэўна, называцца ўжо па нейкіх архітэктурных вось гэтых цікавостках, якія знаходзяцца на заходнім узбярэжжы Злучаных Штатаў Амерыкі. З важнага, як я ўжо казаў, гэта канферэнцыя была даволі нецікавая, улічваючы тое, што там яна была у асноўным засяроджана на штучным інтэлекце, які у Еўропе мы не пабачым, таму што ёсць розныя цёркі паміж Apple і Еўропай, а таксама мы не пабачым яе на нейкіх такіх больш зручных і зразумелых мовах, таму што гэтыя разумныя функцыі яны ў першую чаргу будуць працаваць з ангельскай мовай, а гэта не для кожнага карыстальніка прыладаў Apple зручна. Вось. Што самае галоўнае, Apple, калі ты памятаеш, мінулым годам, мы, пэўна, гэта з табой не абмяркоўвалі, таму што Відзік прыпыніў сваю працу дзесьці крыху раней. Там была прадстаўлена Apple Glass, гэта новая такая дызайн-мова, якая рабіла ўсё празрыстым. Вось гэта там на стале ў іх бачна вось гэтыя тое, чым яны натхняліся, розныя разнакаляровыя кубікі, празрыстыя элементы інтэрфейсу. Яны не ўсім спадабаліся, яны былі нязручнымі, таму што яны былі нечытальнымі. Чалавек, галоўны дызайнер Apple, адказны за гэтай сістэмы, яго пагналі санамі анучамі дзесьці праз 2 месяцы з кампаніі пасля таго, як выйшла ўжо фінальная версія гэтага Apple Glass. І самае галоўнае, што зрабілі Apple, яны убудавалі ў аперацыйную сістэму паўзунок, які робіць іх новы дызайн якраз такі менш вось такім новым, а робіць яго менш празрыстым. Літаральна вярнулі кнопку, якая кажа: зрабіце мне як было раней да macOS 26 да iOS 26. Вось тут зараз гэта будуць дэманстраваць, наколькі можна зменшыць празрыстасць розных элементаў. Тое, што прапановаў іх мінулагодні галоўны дызайнер, гэта ўсё паляцела, лічыць, што ў сметніцу. А таксама другое, што тут важнае было, як я ўжо адзначыў, гэта была Siri AI. І ў прынцыпе на гэтым усё. Больш нічога такога звышцікавага не атрымалася. Яны вельмі доўга расказвалі пра ўсялякія AI-функцыі. З аднаго боку гэта добра, таму што пасля той катастрафічнай iOS і macOS 26 з мінулага года я нават свой старэнькі тэлефон iPhone 12 не абнаўляў да iOS 26, таму што мне просто не падабалася, як гэта працуе, як гэта выглядае. Дачакаюся iOS 27 і тады верагодна абнаўлюся. Вось. І пасля тых катастрафічных абноваў юзеры, у тым ліку я, патрабавалі працы нейкай над памылкамі, працы над аптымізацыяй, а не нейкіх новых фіч. І часткова гэтая праца з боку Apple была праведзена. Вось зараз цудоўны момант дэманструюць нам на відэа, таму што таксама была вялікая праблема у Apple менавіта з тым, што ў розных праграмаў у розных кутках інтэрфейса закругленне вось гэтых кутоў вакенцаў праграмаў яно было рознае, і гэта ўсіх юшыла. У адной праграме там радыус там умоўна 26, у другой радыус 12, яны ўсе адзін з адным не супадалі. Калі іх там разгортваць на умоўна увесь экран, ты мог бачыць, што з-пад твайго вось гэта кутка
з-пад кутка карцей зараз асноўнай праграмы вакенца выступае яшчэ нейкае вакенца, пад ёй знаходзіцца яшчэ нейкае. Карацей, гэта было просто непрыгожа. Зараз яны асобна кажуць, што яны ўсё пачулі і яны зараз выраўнялі ва ўсіх праграмах. Усё павінна быць аднастайна паўсюль, незалежна ад таго, якая гэта праграма, хто і распрацоўшчык, незалежна ад гэтага ўсё будзе выглядаць аднастайна. Вось. Што цікавага яшчэ, яны вярнулі колер іконкам у бакавых панелях. Гэта таксама значнае дасягненне пасля такого, як яны гэтае прыбралі. І самае галоўнае, яны зменшаць той клаттер, тую праблему агулам з іконкамі, якая існавала з'явілася у macOS Tahoe, і якая імі ж створанымі гайдлайнамі яна была забаронена. Гайдлайны, вось тут добры артыкул дызайнера, які расказвае, чаму менавіта вось новая абнова да macOS 26 Tahoe яна была катастрафічнай. Вось тут дызайн-док з 1992 года, і ён дэманструе, як нельга рабіць вось у гэтым выпадку злева і як трэба рабіць у выпадку справа. То бок у цябе ёсць кантэкстнае меню, выпадаючае меню, ты там клікаеш правай кнопкай мышы, у цябе з'яўляецца гэтае меню, і нельга рабіць так, каб для кожнага пункта ў гэтым меню была нейкая іконка. Таму што ў такім выпадку ты не выдзяляеш штосьці асноўнае, штосьці галоўнае, чым часцей за ўсё карыстаецца карыстальнік, за чым часцей гэтае меню адкрывае юзер. І калі ты для кожнага дадаеш вось гэтыя іконкі, то інтэрфейс становіцца забруджаным, знікае яго чысціня, і карыстальніку цяжэй знайсці нейкую інфармацыю па гэтым меню. І вось для прыкладу, тут ён прывёў прыклад з Sequoia, з папярэдняй версіі macOS 15, і потым macOS 26. Не пытайце, чаму так атрымалася 15 і 26, але вось так. Злева мы агулам не бачым ніводнай іконкі, справа тут ужо кожны пункт меню мае сваю іконку. Але, і зразумела, тут гэта выглядае чысцей. Для параўнання, як гэта можа выглядаць, як гэта выглядае ў Windows, калі ў цябе вось тое, што ты сапраўды карыстаеш найчасцей за ўсё, стварыць новы дакумент, адкрыць нейкі дакумент, захаваць дакумент. У іх ёсць іконкі, гэтыя іконкі яшчэ да таго ж і рознакаляровыя, то бок ты не толькі па форме гэтых іконак, але і таксама па іх колеру адразу можаш выбраць, зразумець, дзе знаходзіцца патрэбна табе вось гэтая опцыя ў меню. Вось прыкладна так мусіла выглядаць гэта, як справа зараз у вас на экранах адзначана. Так трэба было зрабіць на macOS Tahoe. Менавіта тыя пункты, якія часцей за ўсё вы карыстаеце, яны павінны падсвечвацца дадаткова іконкамі. Вось. Яшчэ было б лепш, калі б гэтыя іконкі былі рознакаляровыя, але ў выпадку з Apple у такіх кантэкстах меню, на жаль, такога варыянта няма. Яшчэ адна навялікшая праблема таго, што яны упхнулі для кожнай опцыі іконкі, гэта тое, што іконак для ўсіх недастаткова. І час ад часу гэтыя іконкі ў розных праграмах, у розных, нават у адным і тым жа меню, яны могуць паўтарацца і быць аднолькавымі для семантычна з усіх іншых па сэнсе экшанаў, з усіх іншых дзеянняў у гэтым меню. Вось тут ён прыводзіць некалькі прыкладаў, дзе ў цябе ёсць New Entry, New Journal, New Window, і у кожнай ёсць нейкі плюсік, але чым адрозніваюцца гэтыя даволі, калі прыглядацца, ты зразумееш, чым яны адрозніваюцца, і нават зможаш для сябе патлумачыць, якая розніца ва ўсім гэтым знаходзіцца. Але менавіта калі хутка ты адкрываеш меню, хочаш хутка штосьці знайсці, ты ў гэтым можаш лёгка заблытацца. І зразумела ж тут у розных, напрыклад, праграмах New Entry гэта плюсік, тут New будзе ўжо плюсік у такім квадраціку, тут плюсік у кружку, тут агулам новая нататка будзе адзначацца як менавіта аловачак нейкі. Карацей, гэта ўсё было некансістэнтна і даволі моцна брыдка з пункту гледжання
непасрэдна карыстальніка і нават нейкага дызайнера. Але вось гэты дызайнер, якога пагналі з Apple, ён даволі хутченька знайшоў сабе новае месца працы у кампаніі Марка Цукерберга Мета. Таму зычым яму поспехаў, хай ён яшчэ і ў гэтай меце насрэ ды паболей, таму што Мета гэтага заслугоўвае. А я думаю, что ён там знойдзе сабе на секундочку, ён там знойдзе сабе добрае месца, таму што Мета і Facebook, ну Facebook прынамсі, гэта пекла, што датычна інтэрфейсу, што датычна менюшак, укладак, як там што там працуе, там можна звар'яцець, калі вы не разбіраеце, калі вы зайдзеце туды 5 там самае, просто зойдзеце не карыстаючыся, вы просто звар'яцееце. Я думаю, што ён там спакойны, ён будзе там як рыба ў вадзе, ён знойдзе там сабе прызначэнне і прымяненне. І яшчэ дзве важныя рэчы для тых, хто карыстаецца макбукамі. Мяне больш за ўсё якраз такі цікавілі макосныя абноўкі. Тут яны палепшылі функцыю Spotlight. Гэта такі глобальны пошук па тваім камп'ютары усіх дакументаў, усіх праграмаў, усіх нейкіх лістоў паштовых, што табе упалі на скрыню. Яны паабяцалі, што індексавання ўсяго гэтага будзе адбывацца хутчэй, і сам Spotlight будзе працаваць хутчэй, і ты дакладней зможаш знаходзіць і хутчэй знаходзіць тое, што менавіта табе зараз патрэбна на тваім камп'ютары. Другое важнае, тут я пэўна, ці можа прапусцілі мы гэты момант. Вось ёсць такая фігня ў камп'ютарах, яна завецца Task Scheduler. Усе, як агулам працуюць камп'ютары і аперацыйныя сістэмы, у іх ёсць шкедулеры, которые даюць працэсарны час для той ці іншай праграмы, каб яна магла за гэты час выканаць нейкія карысныя дзеянні. І яны, гэтыя шкедулеры, такім чынам пераключаюць розныя праграмы, каб паспелі розныя праграмы папрацаваць на працэсары, атрымалі сваю нейкую колькасць працэсарнага часу, і такім чынам, каб сістэма не лагала і каб усім прыкладна давалася ўсяго пароўну. Абнавілі вось гэты скедулер, і ён будзе эфектыўней працаваць і вылучаць менавіта тыя праграмы, з якімі зараз карыстальнік працуе ў першую чаргу, якія знаходзяцца ў яго ў фокусе, ім аддаваць больш працэсарнага часу, штосьці будзе займаць менш працэсарнага часу. Чаму гэта важна? Таму што апошнія паўгады я сяджу паралельна на Макасі, на Віндзе для некаторых рэчаў і на Лінуксе. На Лінуксе гэта CashOS, якая базуецца на дыстрыбутыве Arch Linux, I use Arch, by the way, і гэта абавязкова трэба казаць кожны раз, таму што гэта прапісана ў ліцэнзійным пагадненні паміж табой і карыстальнікам Arch Linux і стваральнікамі гэтай сістэмы. Вось. Карацей, у CashOS цудоўнейшы проста скедулер, ён выдатна працуе, і гледзячы па тым, па гульням, нават я гэта заўважаю, што гульні на CashOS запускаюцца і працуюць хутчэй, што для мяне было такое важнае. І можна хутчэй, чым за дзе, чым за макос? Чым на Віндзе? Чым на Віндзе, так. Глядзі, ты ж у крыжаносцаў, крыжакоў гуляў трэціх. Калі на Віндзе ты загружаеш вось сейф нейкі, колькі гэта часу ў цябе займае? Ты пытанне задаеш, я ж, конечно, гэта доўга. Зараз не скажу. Гэта не хутка, сапраўды. Там можа да хвіліны даходзіць часу, пакуль у цябе сейф загрузіцца, уся карта загрузіцца. Я ахірэў першы раз, калі запускаў крыжаносцаў на CashOS, таму што яны, там адзін і той жа сейф, ён проста са стыма з гэтага самага з вінды, і на CashOS, пэўна, трэба будзе гэта запісаць, каб ужо дакладна ў мяне былі доказы, што я не вар'ят. Я там, літаральна секунд за 10 ён у мяне загрузіўся. Я ачмурэў ад той хуткасці, як гэта адбылося, я не мог зразумець, чаму, як гэта працуе. Там SSD і тут SSD. І вось так імгненна гэта ўсё загружаецца. Я гэта, пэўна, у наш тэлеграм скіну пасля таго, як ужо выйдзе гэты выпуск. А з таго, што кепскае ва ўсім гэтым, не сказаць, што
Моцна кепская, зусім крыху асталося часу, я ўжо шмат не займу, трэба выгаварыцца пра ўсё Не, гэта. ты распавядай, калі ласка. Па-першае, За тобой уже выехали, все нормально. Я ж позвонил, куда трэба. Так. Перед тым, як ты распачнеш, я просто скажу, что у меня ассоциации, ты так усё рассказываешь, там иконки, там градусы уголочка. Гэта мне чамусьці нагадывае мем про этот чалавек, які стаіць у сцяны з цыгареты, припылены, показывая на все это картинки, нешта рассказывая. Ну, давай. карацей, галоўнае, Intel Mac-і, яны афіцыйна ўжо за бортам, яны не трымаюць macOS 27, улічваючы, што апошні Intel Mac ён выйшаў, здаецца, у 2019 годзе, зараз у нас 2026 год, то я лічу, што 7 гадоў падтрымкі для маках на Intel працэсарах гэта в прынцыпе дастаткова. Яшчэ 3 гады ім будуць аддаваць розныя абнаўленні бяспекі, але macOS 26 для іх, на жаль, самая кепская версія macOS, якую толькі можна было прыдумаць, яна для іх і застанецца. Другое з цікавага, Golden Gate, вось гэта macOS 26, яна пойдзе толькі на машынах з чыпамі ад Apple. То бок MacBook Neo, вось гэты новенькі, танны, за апошнім разам $600. MacBook, яна там будзе, але ёсць нюанс, таму што самая магутная мадэль штучнага інтэлекту, тая, што дае вось гэты персаналізаваны голас для Siri і дае вось такую дакладную дыктоўку, яна патрабуе чыпы не меней, чым M3 або штосьці навейшае, і мінімум 12 гигабайт памяці. То бок у вось гэтых MacBook Neo памяці ўсяго 8 гигабайт, і там агулам мабільны чып. Apple па выніку прадае ноутбук, які не цягне іх жа вось новую галоўную фішку гэтага года. Для тых, хто збіраецца ці ўжо набыў сабе MacBook Neo, гэта трэба ведаць, да гэтага трэба рыхтавацца. Siri AI, як я ўжо сказаў, яна будзе першы час працаваць толькі на ангельскай мове, то бок там ніякай беларускай не будзе і ў паміне. Хутчэй за ўсё, простое, што гэта ўсё ж такі пад капотам Gemini, па выніку яна будзе разумець беларускую, але хутчэй за ўсё інтэграцыя ў такім выніку з аперацыйнай сістэмай яна будзе горшая, і не ўсе магчымасці будзе гэтая Siri падтрымліваць, калі вы з ёй будзеце менавіта размаўляць па-беларуску ці на якой іншай мове, якая афіцыйна не падтрымліваецца. Вось. Ну і зразумела ж, у Еўропе ўсе гэтыя Siri AI фішкі яны не будуць працаваць, таму што Apple адмовілася даваць доступ нейкім трэцім бакам да вось гэтай такой шчыльнай інтэграцыі іх асістэнтаў, то бок які-небудзь Google асістэнт ці самсунгаўскі асістэнт, каб можна было ўбудаваць у iPhone, ці якія-небудзь іншыя асістэнты, просто хтосьці распрацоўвае якую-небудзь праграму асістэнта, усталёўваецца яна праз App Store на ваш телефон, і яна магла б мець усе тыя ж функцыі, якія мае непасрэдна Siri AI, але Apple не дазволіла гэтага, яна супраць таго, каб так шчыльна староннія праграмы убудоўваліся ў іх аперацыйную сістэму, і праз гэта агулам у Еўропе гэтыя ўсе фічы не будуць дасяжныя. Таму, як кажацца, як кажуць, показалі шмат цікавага, але гэта шмат цікавае ў асноўным ці нейкі нейраслоп, усялякія фішкі звязаныя з нейронкамі, ці вось гэтыя перабудовы ў інтэрфейсе, пра якія я вам збольшага расказаў, і прынцыпе на гэтым амаль што і ўсё. Вось, дзякую за ўвагу. Больш я пра WWDC мне расказаць няма чаго. Можам рухацца далей. Дзякую вам вялікі. Дзякую вялікі, што так грунтоўна распавялі нам, што адбылося на WWDC гэтай. Нам трэба стварыць, але, блин, хамуха. Можна было б, калі б мы абодва пілі, можна было б стварыць это таемнае таварыства дзяб-дзяб. Цудоўна. Вельмі карысна. Ну, цікава было. Я бачу, тому що не заснуў. Я сапраўды весь не заснуў. Но ты просто зразумей мяне. Мяне гэты айфоны, эплы, макосы, ну, настолькі міма мяне. У тым, я ніяка не маю ніякіх
Там думак нічого кепска пра іх не думаю, айфоны купляйце айфоны сабе нармальна, мне здаецца, тэлефоны такія ж не горш, чым астатнія. Бо у мяне няма такого, што айфоны там ад д'ябла ці яшчэ нешта такое. Купляйце, карыстайцеся чым карысна. Просто я неяк так атрымалася, я гэтым усім не карыстаюся. О, вось, я па-старенькаму ўсё ў мяне. Так, што, мы пераходзім да гульняў? Ці ты яшчэ нешта хацеў распавесці? Гулі. Што пра гуляў? Гулі ёсць у Fallout, а мы пра гульні. Значит, у чым нюанс у тым, што чэрвень насамрэч зараз амаль што нічога не адбываецца ў гульнявым свеце. Цікавага мне, прынамсі. Конечно, там ёсць нейкі, і там і GTA нешта крыху раздуплілася, крышачку. Яшчэ нешта, але такога, каб прям цікавага, насамрэч у гэтым месяцы, тут і гэты 3 месяцы, у прынцыпе, мала што трэба чакаць. Чэрвень, ліпень і жнівень, звычайна, гэта месяцы, гэта вакацыі, гэта хош не хош, усё роўна людзі едуць у адпускі, і ніхто не гуляе, ніхто гульні не выпускае. За рэдкім выключэннем. Чамусь успомніўся Baldur's Gate 3, напэўна. Яна, здаецца, выйшла ў жніўні, калі не памыляюся, числа там, трэцяга ці нешта там такое было. Я зноў-такі, это быў добры час, таму што ў гэты час увогуле нішто не выходзіць. А затое потым у верасні і пачнецца зноў гэты. І ўсе мне падабаецца, як усе такія мы, не ўсе, конечно, але некаторыя ставяць дату рэліза на ўмоўны верасень. Потым на гэты же верасень вываліваецца яшчэ гульняў 10, яны такія раптоўна і пачынаюць пераносіць на наступныя месяцы. То бок 15 год да гэтага вы не бачылі, што на верасень звычайна выходзіць там па 10-15 нейкіх баевікоў разам. Гэтым разам у асноўным простое, што GTA выходзіць 19 лістапада. Я успомніў, на верасень, ўжо з верасня збеглі некалькі гульняў. Я вось зараз прям так са старта не скажу, я просто памятаю, што некалькі гульняў ужо пераносілі выхад з верасня. І наконт GTA правильно сказали, і у Remedy, дарэчы, правильно сказали, што така мы ж не канкурэнты. Мы ж не робім гэтай самай гульні пра машынкі і гарады. Больш гэта кансольная гульня. Усе камп'ютаршчыкі могуць спакойна, калі у вас гульня на ПК, это самае, гуляць, выпускаць свае гульні, не дурыце і займацца ерундой. Дарэчы, можаш пра GTA, калі... калі мы ўжо завялі тут гаворку пра GTA, то... Так, учора, здаецца, гэта было... Прадэманстравалі нам яшчэ адзін невялічкі кавалачак інфармацыі пра GTA, то бок паказалі вось гэты арт, я так разумею. Раней бы ён размяшчаўся, ён тут не ў тым выглядзе, і тут не ў тым выглядзе. Карацей, раней бы ён размяшчаўся на вокладцы коробкі з дыскам гульнявым. Цяпер ён просто будзе вісець у стыме ці дзе-небудзь яшчэ там на PlayStation 5 у краме. Вось, прадэманстравалі нам гэтую вокладку, яна, зразумела ж, у стылі ўсіх мінулых вокладак GTA. Тут чамусьці я бачу такія дзіўныя пасты нават у медыа сярод журналістаў, што вось, зноў ўсё тое ж самае. Типу GTA 6, а вокладка такая самая, як у ўсіх папярэдніх 25 GTA. Я думаю, так гэтым серыя і вылучаецца, што у іх менавіта вось такі вітраж, як гэта назваць, які адлюстроўвае, пэўна, нейкі дух гульні, які будзе. З нейкай больш-менш карыснай інфармацыі сказалі толькі тое, што 21 чэрвеня, ёлкі-палкі, мы пераляцелі на Twitter, 25 чэрвеня пачнуцца, адкрыюцца перадзаказы на ўсялякіх лічбавых пляцоўках. Зразумела ж, што сярод гэтых перадзаказаў не будзе ПК, таму што на ПК гэта не выходзіць 19 лістапада, калі вы забыліся пра гэта. Яна выходзіць менавіта, што на кансолях, на PlayStation 5 і на раптам Xbox Series X. Гэта раптам пра тое, што ўсе менавіта забыліся пра тое, што існуе гэта Xbox Series X, таму што яны вось так неяк сама Microsoft пра яе ўжо асабліва нічога не хоча расказваць. Мяне, калі ты пакуль шукаеш, мяне проста дома верха ломал, што малое дзіця, у мяне 2 сабакі, у адной сабакі зараз яе сабачыя жаночыя справы, у мяне верхал ужо другі тыдзень
Прыходзяць з усёй ваколіцы, напэўна, кіламетраў з 5 розныя персанажы. І храмыя касы, усе карацей дома троху это сама. Так, Кавалеры. сітуацыі розныя. Кавалеры, не дай бог. І свой стары кавалер таксама рэзка ўспамінае пра свае маладосць. Пра існаванне ўсіх. Добра, зразумела. Карацей, што я казаў пра тое, што з 25 чэрвеня адкрываюцца перадзаказы на кансолях, зразумела ж, 19 лістапада, таму што выходзіць ігра, гульня на кансолях GTA 6, а на ПК яна пакуль што невядома, калі выйдзе, хутчэй за ўсё 10 праз год, толькі пасля рэлізу. І я тут сябе злавіў на думцы, а не купіць ці не купіць на барахолцы які-небудзь Xbox Series X менавіта пад гэтую GTA, і потым я яго на барахолцы прадаць жа. Вось такі ў мяне план з'явіўся, каб пагуляць. Хітры план вельмі. Ну, улічваючы, што ну, ты сапраўды, ну, ты прям так хочаш гуляць? Ну, я б хацеў згуляць у гэта. Слухай, Vice City гэта была, пэўна, бадай, што першая моя гульня, у якую я так... Я памятаю усе, я вось сябе лавіў учора, лёг спаць, я думаю пра гэтае самае, пра GTA, пра Vice City, і я зразумеў, што я памятаю усе вуліцы Vice City. То бок я магу у галаве ў сябе закрыць вочы, праехацца па Vice City. Настолькі у яе нагуляў у свой час у дзяцінстве. Заплюшчваеш вочы і можно там шух, вот тут можна подскочыць, вось тут гэты клубешнік з прастытуткамі. Табе не зразумець. Карацей, вось у мяне такі вызраў план. Я паглядзеў, колькі каштуюць зараз бэушныя Xbox Series, і в прынцыпе у параўнанні з PlayStation 5 Pro, якая зараз каштуе амаль $1000, гэта такія даволі прывабныя варыянты. Зразумела, там хутчэй за ўсё будзе не такія графоны, як і на PlayStation 5 Pro, але для таго, каб згуляць у адную гульню і пасля гэтую гульню разам з дыскам прадаць, магчыма, што гэта будзе нават такі даволі працоўны варыянт. Вось, карацей, гэта тое, што я хацеў расказаць вам бізнес-план пра гэта. Так, можам рухацца далей. Так, ну што у нас? Давай, напэўна, раскажам пра хіт сцімаўскі, які зараз нечакана зноў апанаваў увесь Steam. Ну, не увесь, канешне же. Все ж таки усе, колькі зараз? 40 мільёнаў, я не ведаю, колькі там наведвальнікаў адначасова ў Steam гуляецца. Значит, гульня называется Мекка, я не ведаю, як это правильно читать слово, Мекка Хамелеон. Карацей, пра хамелеона. Значит, 10 чэрвеня 26 года японскі распрацоўшчык зрабіў гульню ў хованкі, і яна нечакана, вельмі нечакана стала чарговым хітом у Steam. Вядома, існуе такая тэма таго, што у Steam ёсць супольнасць людзей, якая гуляе ў кааператывы з сваімі сябрамі разам у нейкія онлайн-гульні. Як толькі выходзіць там нейкая чарговая гульня, гэта чарговая каап-гульня робіцца хітом, і кожны там 2-3 месяцы з'яўляецца новы праект, які раптоўна страляе, усе кідаюцца ў яе гуляць, набываюць. Вядома, што набывае адзін, а так як сяброў 5, і ён кажа, давайте вы ўсе купляйце, яны ўсе купляюць, і па факце добрыя продажы, яны ўсе гуляюцца. Ну, нейкіх пытанняў, гульні ж розныя ёсць там муна сюжэткі, ёсць Call of Duty, сюжэткі на 60 гадзін, а ёсць вось такога тыпу забавы, людзі, сябры збіраюцца па вечарах, гуляюць, ніякіх пытанняў. Ну, тыпу, такі адпачынак. Значит, гульцы падзяляюцца тут на две каманды. Адныя хаваюцца, другія іх шукаюць. Але што вылучае гэты праект сярод астатніх, это тое, што хаваюць, вам трэба не проста хавацца, а вам трэба маскіравацца, вам трэба зафарбоўвацца у антураж, у тое, што вас атачае. Бок вы бярэце свайго персанажа, там ёсць адмысловы пензель, і вы размалёўваеце сябе пад асяроддзе, каб зліцца вось гэтай мясцовасцю, як хамелеон, сапраўдны. Напрыклад, там вось як тут можна зафарбавацца з гэтым пензельком, зафарбавацца пад там плакат, пад карціну, пад сцяну, там пад падлогу, пад аб'ект нейкі.
і ўсё гэта і другая каманда павінна вас знайсці і, вядома, за адмысловы час. Калі там 3 гадзіны хадзіць, то магчыма у вас там у любым месцы можна знайсці, але калі там гульня абмежавана умоўна там хвіліну-2, то ты бегаеш па вось такой разнакаляровай лакацыі і можа быць сапраўды цяжка вынайсці, тым больш што бачыце на месцы пеніса як бы так пеніс чалавек просто цудоўна схаваўся і зафарбаваўся і яго ну так хутка бегучы можна і не знайсці. Значыцца гуляць тут могуць ажно да 24 чалавек. Калі ну знойдзеце столькі, то вы, конечно, маладзец. Можна, вядома, і сяброў, знаёмых в прынцыпе за ўсё сваё жыццё. Так ну можна ж не абавязкова сябрай, можна зразумела просто ёсць адкрытыя серверы, можна далучацца, можна з кімсьці з чужымі людзьмі гуляць, але я думаю, што сябрамі напэўна ну нашмат весялей будзе. У інтэрнэце тысячи смешных відэа, дзе людзі вось там хаваецца, хто там як малюе, хто на што гаразда у нашаму тэлеграм-канале Відзік учора Віталій скідваў, знайдзіце чалавека на месцы аднаго органа у коня. Вось якраз гэты момант, то бок хто як можа, так той так і хаваецца. Персонажы пры гэтым могуць, як мы бачылі, прымаць некалькі форм, можна скруціцца там калачкам, можна выпрастацца ў струнку, тому роўна стаяць. Ну для того, каб больш неяк дакладна мімікрыраваць пад геаметрыю там аб'екта, каля якога ты стаіш. Значыць, у гульні атрымаўся вось такі насамрэч выбухны поспех. Чаму? Таму што ну па-першае нізкі кошт, яна там у Беларусі напэўна $4 ўсяго каштуе, і вірусныя відосы ў соцсетках. Дарэчы, менавіта з вірусных відосаў соцсетак я пра гэту гульню даведаўся, упершыню ўбачу. Я просто ўбачу нейкі чэл, я спачатку не зразумеў, што гэта адбываецца, стаіць машына і там кола ад машыны і ляжыць чалавечак, ён гэта чалавека фарбуе пад кола ад машыны, усе бегаюць вакол яго, не могуць знайсці, а ён як бы кола ад машыны зрабіўся. І я спачатку не зразумеў, што тут адбываецца, а потым, як говорится, я зразумеў, што тут адбываецца. Вось ну атрымліваецца вось такі выбухны, паўтаруся, поспех, што нізкі кошт і вельмі пазітыўная вось гэта камічная энергетыка, стрымоў, смешныя відосікі пра тое, як людзі наколькі можна там што толькі вось калі у рондалі схаваліся нібы хто капуста, што яна там качан капусты з морквай, вось і за абмежаваны час можа быць даволі складана знайсці, тым больш што можна так вельмі падобна што такое незразумела, што гэта вельмі маленькі кароўка. Так ну каб вы разумелі, у Steam пікавы онлайн на учора, я глядзеў здаецца на сёння, учора вечар быў 244 000 адначасовых гульцоў. Ну як бы да халеры. Вядома, што праз месяц такога онлайну не будзе, але вось прама зараз у яе гуляюць вельмі шмат людзей. І гэткі наш ну я хотел сказать просто, что вось гэта хвіліну славу сваю атрымалі і там колькі 6 мільёнаў, о не, 3 мільёны за 6 дзён распрадалі гэтых асобнікаў і там пісалі, што вось гэта распрацоўшчык адзіночка зрабіў толькі вось гульню і там такі поспех. Там цікавы ёсць нюанс ва ўсім гэтым, што да гэтага ён 10 гадоў з'яўляўся распрацоўшчыкам і рабіў гульні, такіх поспехаў у яго не было. То бок усе гэтыя гісторыі яны звычайна не пра тое, што нехта раптам штосьці атрымаў. Вось ён 10 гадоў у гэтым усім займаўся, некімі спрабаваў і памыляўся, і вось нарэшце яму пашчасціла. То бок такі ува ўсіх гэтых праектах ёсць вось такія нюансы, як мне падаецца. Ну гэта вельмі важныя нюансы. Это пра як это ацалелага памылка, так? Тыпу усе кажуць, вось зарабіў гульню, зарабіў мільён, а колькі на іх хто зарабіў гульню і не зарабіў нічога, а
а колькі тых А вот хто корпорации величезные. нават робяць карпорацыі гульні, велічэзныя закрываюць іх а, праз 2 а, тыдні. а колькі з тых хто зарабіў і зарабіў а колькі ён дагэтуль зарабіў про гэта ніхто не гаворыць колькі гульняў колькі гадоў што яму гэта чаго яму гэта было варта там я не можа згубленая сям'я загубленыя стасункі ці яшчэ ж там здароўе што заўгодна можа быць чалавек мог змарнаваць на сваю мару а нехта дасягнуў а нехта не дасягнуў. Так што трэба быць вельмі асцярожным з гэтымі ўсімі пазітыўнымі гісторыямі. Просто ведаем, што вось ну ён дарабіў нарэшце, хоць нешта ён зрабіў, і ён нарэшце зарабіў свае грошы. Таму што так, як Віталь сказаў, 3 мільёны праданых копій, нават улічваючы хоць хрен, хоць па $4, да хоць па $1, калі ён усё роўна, я думаю, што ён адбіў усе. Усё, што выдаткаваў за гэтыя 10гадовы распрацовак, все, што ён там не на што ён там жыў, што ён рабіў, але, канешне, это ўсё, я думаю, што адбіта. Ну, ці ён адбіты. Але ў самім Steam трэба адзначыць, што, канешне, прадалася добра, гуляецца весела, але на самім Steam 81% пазітыўных рэцэнзій і сама па сабе гульня яна ну вось як забава смешна весела але калі б вы гулялі адзін з камп'ютарам вы бы лаяліся бы на ўсё як вядома што любая кааператыўная гульня з сваімі сябрамі яна смешная і вясёлая можна нават самую нудную гульню гуляць і будзе весела і смешна хай зашмат за што там насамрэч там вельмі шмат што недароблена яна сырая тэхнічна праблемы з серверамі вядома толькі некалькі вось гэтых форм як можна прыняць якія можна так там умоўна выпрастацца і там калачкам скруціцца не вельмі зручна там персонажа круці карацей вельмі шмат нюансаў яна вельмі вось такая ну бачым што самаробнае што нас зроблена умоўна на каленцы таму што нехта казаліся там не за 2 месяцы ён і зарабіў але зноў ж таки паўтарымся што перад гэтым ён 10 гадоў набіваў руку ну у прынцыпе не важна што яна крывая не важна што яна такая мадэлькі простыя ўсё простая канцэпцыя простая весела смешна людзі атрымліваюць задавальненне здымаюць смешныя відосы адпачываюць гэта ўсё недорага і таму яно мае як бы права на існаванне ну і піш што канешне аўтар зараз будзе ўсё дапрацоўваць ён ужо анансаваў некалькі новых карт і будзе паляпшаць усе максімальна паляпшаць усё што там можна палепшыць але ж ну ці дажывуць да гэтага моманту паляпшэння ўсе гэтыя 244 000 адначасовых геймераў мы не ведаем але я думаю што не але ну паглядзім і наколькі разавы гэты прадукт так але ж конечно калі вы гуляеце з сябрамі мы вам раім паглядзець і паспрабаваць улічваючы ну такі не самы вялікі кошт ты хацеў бы такое пагуляць Я б хацеў, але ў мяне няма сяброў і часу. Мы пра такія гульні я таксама ў сябе не паказваю, не расказваю, таму што гэта гульні для іншых. Гэта не для нас. У нас няма ні столькі сяброў, ні часу. Я думаю, у цябе таксама увечары, калі там умоўна паклалі спаць дзіця, гэта некалькі гадзін, ты думаеш, як бы гэтыя некалькі гадзін зарабіць усё, што ў цябе ёсць. А тут яшчэ гэты вячэрні час проста змарнаваць на гульню, на проста пагуляць з сябрамі. Тебе ўжо шкада. Ходзіць, бегае. Так, ўжо абдзірае ўсе. Бега, ходзіць, тузае сабак, мяне, скідаюся са стола, хапае, бяжыць, лезе у міскі да сабак, перакуляе ваду. Ну, это ўсё, я думаю, уже адчыняе шафы, ну, выцягвае адтуль рэчы. Ну, карацей, вось, я просто хацеў сказаць, што калі я ложу спаць, яшчэ ёсць час на тое, каб прыбраць увесь той вэрхал, які за дзень у цябе там сабраўся. Ці раніцай гэтым займацца. Прямо каля мяне, калі ласка, вось ты яшчэ не паспеў, картка з вожыкам, карпетка нейкая, аднекуль яна яе прыцягнула, і палачка, вось, калі ласка, это просто вось тут ляжыць. І гэтага шмат. Такая жизнь. Гэта ёсць такое. Так, як я казаў, гульняў не шмат цікавых. Так, можна я тады цябе перахаплю крыху мікрафон? Давай. Я заодно і прарэкламіруем гэты самы
Видик. 1x. Так. У нас такого рекламы няма. Карацей, глядзіце, па-першае, што я хацеў сказаць, гэта пэўна трэба было казаць на пачатку, але мы аднавілі працу тэлеграм-канала Видик. Калі ласка, заходзьце, падпісвайцеся, ён такі інфармацыйна-навіновы. Там цягам дня выходзіць некалькі навінаў, нейкіх парадаў. Напрыклад, зараз у Epic Game Store раздаюць бясплатна гульню Citizen Sleeper. Даволі якасная, цікавая тэкставая RPG. Калі, зразумела ж, у вас больш-менш добрая ангельская мова, разуменне ангельскай мовы, таму што яна на ангельскай. Вось, але тут хапае розных цікавостак. Заходзьце, калі ласка, чытайце. Там мы нажыва публікуем некаторыя навіны, і адна з такіх навінаў, тое, на чым я зараз хацеў спыніцца, якраз такі, пакуль мы далёка не дайшлі, глыбока не занурыліся ў гульні, гэта тое, што тычыцца сітуацыі вакол Xboxаў і сітуацыі вакол таго, што з'явіліся чуткі пра закрыццё некалькіх студый Xbox, якія вырабляюць гульні. Спачатку гаворка ішла выключна пра Ninja Theory і Compulsion Games. Ninja Theory робяць Hellblade: Senua's Sacrifice. Яны на мінулай Xbox Games Showcase толькі прадэманстравалі трэйлер сваёй трэцяй гульні, якая завецца проста Senua. Але даволі хутка развіваецца гэтая сітуацыя, і улічваючы тое, давайте такі, пэўна, невялічкі экскурс у такую зусім недалёкую гісторыю, тое, што адбылося. Цяперашняе кіраўніцтва Xbox, Аша Шарма і Мэт Буці, яны прыкладна з месяц ці некалькі тыдняў, я ўжо забылтаўся ў часе, яны заявілі, што гульнявому падраздзяленню патрабуецца тэрміновы нейкі перазапуск, таму што цяперашняя яго рэнтабельнасць гэта ўсяго толькі 3%. І сітуацыя з Xbox Games Studios гэта адна з галоўных прычын фінансавых праблемаў, паколькі Microsoft гадамі укладвае у Xbox, інвестуе вялікія сродкі ва ўнікі ўласныя праекты, набывае за дзесяткі мільярдаў долараў студыі, і яны хочуць, каб гэтыя укладванні яны ўсё ж такі апраўдвалі унутраныя чаканні ад тых прадуктаў, якія робяць гэтыя гульні. Што цікава, Джэс Карден з Windows Central, ён апублікаваў артыкул, у якім расказаў пра самыя прыкметныя гісторыі поспеху, тое, што Microsoft лічыць сапраўды паспяховымі гульнямі, тое, што яны выпускалі, гэта стратэгія RTS ў рэальным часе Age of Empires, то бок шмат алдоў і дзядоў ўсё ж такі набылі, і яна выдатна акупілася, хутчэй за ўсё. Таксама у гэты спіс паспяховых гісторый Джэс Карден адзначае Flight Simulator, Forza Horizon, зразумела ж, а таксама гульні кшталту Sea of Thieves, The Elder Scrolls 4 Oblivion Remastered, якая выйшла год таму, і да гэтай пары, наколькі я разумею, там шмат чаго яшчэ не дафіксілі, не дадебажылі, не дааптымізавалі, і такая гульня як Grounded. То бок, агулам нічога з такога значнага з вось гэтага спіса я лічу, што амаль ні ўва што не гуляў. У Sea of Thieves аднойчы гуляў па геймпасу, Flight Simulator запускаў, Forza Horizon адзінае, што я, пэўна, больш-менш гуляў, усё астальное, Grounded, Remaster, Oblivion, гэта было не для мяне. А вось тое, што не апраўдала чаканняў Microsoft, там ёсць Avowed, записываем, ёсць такая гульня Keeper, не чуў пра яе ніколі нічога, ёсць такая гульня Kiln, таксама пра яе нічога не чуў. Напэўна, пра маяк, які ходзіць, а маяк Акапяна. Гулялі на страмах. Ну, візуал, але я бы не гуляў. Ну, просто брадзільна такая. Ну, вось, South of Midnight. Ну, про South of Midnight могу сказаць, она такая. Мне таксама не супер зайшла, але па водгуках людзі так нармальна рэагавалі, у сэнсе, што яна нішто ёй незвычайнае было ўсё што. Вось яшчэ што расчаравала Microsoft, гэта Hellblade 2. І гэта зразумела, таму што яна была не аб чым, гэтая гульня была, і прадалася вельмі кепска. Там і ў Steam, наколькі я памятаю, штосьці было каля 300
чалавек адначасовага онлайна падчас рэлізу гэтай гульні. Ну але яна выйшла ў геймпасе, таму зразумела. Вось, і яшчэ там Forza Motorsport і The Outer Worlds 2. Гэта важна, калі мы кажам пра гэтыя гульні. Outer Worlds 2 і Avoft гэта, здаецца, Obsidian. Ававет, да, так, это Obsidian, есть такое. Вось, і улічваючы вось незадаволенасць гэтымі гульнямі, зараз Microsoft з'явіліся чуткі, што ўжо некалькі студый знаходзяцца на мяжы закрыцця, вядуць перамовы пра тое, каб ці нейкім чынам самавыкупіцца, ці Microsoft вядзе перамовы з кімсьці пра тое, каб гэтай студыі камусьці збыць, але ёсць рызыка таго, што яны будуць проста закрытыя. Microsoft пакіне сабе інтэлектуальную уласнасць гэтых студый, людзей выгануць на мароз. Ну так, і працягі ці ось нейкія новыя гульні па гэтай інтэлектуальнай уласнасці мы не пабачым. З таго, што апошняе стала вядома і што важна адзначыць, гэта тое, што пад магчымыя скарачэнні патрапіла ZeniMax. ZeniMax гэта такі парасон, пад якім знаходзіцца Bethesda і гэтыя мабільныя стваральнікі, карацей, мабільных гульняў, я не памятаю, які назавецца, але не важна. Вось, а Bethesda гэта уласна сама Bethesda, гэта id Software, якія распрацоўваюць Doom, гэта Arkane, якія ў свой час зрабілі Prey і няўдалую Redfall, калі ты памятаеш пра вампіраў, вельмі хутка памерла. Machine Games, гэта якія зрабілі Індыяну Джонса, і якога Індыяну Джонса проста выкінулі на мароз, і яна не змагла патрапіць у намінацыі да Джефа Кілі The Game Awards, таму што яна выйшла ў снежні, і агулам гэта ўжо такі мёртвы сезон для гульняў. Як, дарэчы, і Stalker 2 таксама ні ў адзін год, а ні ў другі не трапіла, просто праболталася. Ну вось, карацей, Machine Games, і там ходзяць даўно чуткі пра тое, што Machine Games робяць Wolfenstein 3, і зараз чуткі такія бязлітасныя, хто не робіць Fallout ці Elder Scrolls, той у гэтых студыях лішні. І верагодна, што бліжэйшым месяцам у індустрыі зараз ходзяць такія чуткі, што мы пачуем вельмі шмат непрыемных навінаў пра студыі, якія зрабілі вельмі шмат класных гульняў, але яны будуць закрытыя, таму што Microsoft не можа прыдумаць, як зрабіць іх прыбытковымі, не можа прадаць іх гульні правільна, а не проста запіхваючы іх у геймпас, дзе імі проста пабалуюцца, і ніякага прыбытку па сутнасці гэтыя гульні, ніякіх продажаў у гэтых гульняў не будзе. Вось, гэта тое, што важна з нашага тэлеграм-канала адзначыць, таму, калі ласка, заходзьце, падпісвайцеся, чытайце, глядзіце. Тут у нас у асноўным пра гульні і пра нейкія кіно-серыялы. Анімацыя, гэта навіны, гэта чуткі, гэта трэйлеры, то бок чакаем там. Вось, гэта тое, што я хацеў сказаць. Я вас зразумеў. А Obsidian я б уже даўно разагнаў, калі шчыра. Ававет, што за Outer Worlds, Яны Grounded якраз такі зрабілі. І Grounded яшчэ. Grounded, так, там, але ж гэта таксама Grounded, это, аматарская тэма, то бок далёка не ўсе чулі, ў прынцыпе. Слухай, была надзея, што Obsidian, улічваючы, што яны зараз усе разам пад Microsoft, што ім аддадуць рэмейкі Fallout New Vegas. Але улічваючы, як яны зрабілі Avowed, я бы і это самае, я бы палкамі бы адганяў іх ад Нью-Вегаса, каб яны а то там будзе табе разнакалёры. Ой, я нават не буду гаварыць, што там будзе. Потому что это будзе ружовая пустыня Махаве, бачым, і з зялёнымі нейкімі незразумелымі кустамі.
Так, ну что, по часе у нас ёсць что там по часе у нас? Слухай, хвілінак 20 засталося, мне трэба будзе Ну лецець. я хацеў, конечно, сёння распавесці, не хацеў, калі шчыра, асабліва пра No Low, і напэўна не буду. Просто 3 слоў, літаральна 3 словы, нават можна без відэа. Я просто што ёсць это Neon Giant, яны рабілі такі кіберпанк The Ascent, такая типу кіберпанк, ён ізаметрычны, і шчыра я его візуальна гляджу, такі я бы пагуляў, я его нават спампаваў у геймпас, ён у геймпасе ёсць, калі што можете паглядзець. Это не тое, што паказваюць, Ascent это іх папярэдняя гульня, там ізаметрычная, значит, это самае кіберпанк, нават здаецца ён там типу партыйны. Вось, і я спампаваў, але там была толькі англійская мова, а у Xbox, у геймпасе ёсць там такая праблема з мовамі. То бок, калі ў цябе у некаторых гульнях, напрыклад, Wolfenstein, я сабе пампаваў, калі ў цябе вінда стаіць умоўна хаця бы на беларускай мове, ён аўтаматычна падцягвае табе англійскую, таму што не рускую, а англійскую чамусьці. І ўсё, ты, таму што беларускай няма, ён не разумее, што гэта. Ён падцягвае англійскую як бы на гэтых, і ўсё, ты не можаш яе памяняць. І там цэлы там нейкі максімальна трэба. тупо. Я памятаю. Так, это вельмі тупая гісторыя, ён чамусьці думае лепей за цябе, якія мовы ты тыпу хочаш гуляць, і таму што вось твой рэгіён такі, ты павінен на этой мове гуляць. Такі даёкарны бабай. На якім рэгіёне ў цябе вінда, на тым рэгіёне будуць у цябе і гульні. Ну так, і у сваім гэтым геймпасе зрабіць выбар, тыпу якую лакалізацыю так. Просто у гульніка была ў наладах, просто як у звычайна ў наладах. 99% людзей гульняў робіцца, што ў наладах ты просто абіраеш тое, што табе зручна. Ну так. Калі б Kingdom Come Deliverance, я гуляў з чэшскай агучкай і польскімі субцітрамі. Калі б я захацеў у гэтым самым у геймпасе умоўна я пагуляць просто праз гэты Xbox Store іхны, то я не ведаю, мне прыйшлося б на чэшскай мове рабіць сабе інтэрфейс Windows. Ну тыпу так, у цябе тады быў не было просто магчымасці абраць, таму што мы лепей за цябе ведаем і ўсё. І гэта вельмі раздражняе. Карацей, я спрабаваў, я паставіў яе, я спрабаваў там нейкія знайсці ў інтэрнэце там хоць на нейкую больш-менш падобную, зразумелую мне мову неяк падцягнуць, але яна вельмі там, карацей, тыпу для Steam'a можна нешта версіі Steam'a знайсці, а вось версія для Xbox, яна нейкая там перакручана, і гэта вельмі карацей складана. Я такі плюнуў і больш не гуляў, але візуальна мне чамусьці хацелася яе паспрабаваць паглядзець. Дык вось, ад гэтых распрацоўшчыкаў яны аб'явілі, што выйдзе іх новая гульня No Low, няма закону, я не ведаю, няма закона, нешта такое. Таксама беззаконне. Кіберпанк, і такі кіберпанк 2000 незразумела які год, як не 77, але нейкі. І значит там прыкладна ўсё тое ж самае, таксама нейкі горад кіберпанкавы, таксама нейкая сітуэйшн з рознымі імплантамі, таксама вы гуляеце там за Грэя Харкера, такі дасведчаны ваенны знаўцы вулачак вось гэтага горада. Горад называецца Порта Дизая, вось так. Даволі паэтычна. І вось ён нібы хацеў парваць са сваім мінулым, але, вядома, мінулае не хацела парваць з ім, дагнала яго ў яго спакойным жыцці, і ён вымушаны нейкім чынам удзельнічаць у нейкіх кіберпанкаўскіх разборках. Зразумела, іншых разборак у гульні пра кіберпанкаў у вас не будзе. Будуць імпланты, страшныя карпорацыі, бандыты, магчыма, нейкія якудзы, татуіраваныя бандыты і боботы забойцы андроіды. Ну, як бы, я думаю, увесь набор. Гэта паказалі на State of Unreal, бок гэта тэхнадэмка, хацелі паказаць, што сябе уяўляе гульня на гэта, напэўна, 5-й, напэўна, Unreal Engine. 6-й ж толькі размовы ідуць, што 6-й будзе... Так, 6-й там выйдзе толькі як-то першая версія дзесьці ў наступным годзе, і толькі праз 16-18, здаецца, месяцаў будзе ўжо Unreal 6, у які запіхнуць шмат мадэляў штучнага інтэлекту, як прыгразілі Epic Games. Ну, гэта як бы цалкам
Чакана. Чакан. То бок вельмі нечакана было бы, калі бы сказали, мы ўсё робім руками, там не будзе штучнага інтэлекту. Ну я бы вельмі здзівіўся, што там няма што. Ну я бы не паверыў тады. Тым больш, што ёсць жа размова пра тое, што новы ведзьмар якраз такі ён яго і пераносілі на будучыню пераносяць выхад першай часткі трылогіі новага ведзьмара пра Цыры. Менавіта праз тое, што ён якраз таки будзе адразу выхадзіць ужо на 6-м Анрэле. Таму што ёсць такія размовы і што гульня магла бы выйсці раней, што яна шмат у чым ужо гатова, але яе пераносяць наперад, таму што будуць ужо масцярыць пад 6-й Анрэл. І гэтаму пацверджанне можа быць, калі сыходзіць з інфармацыі, што як толькі была толькі інфармацыя пра наступную частку ведьмара, калі там уже гады 2 там, калі там першыя нейкі не ўжо болей. Агулам, калі толькі паказалі, што вось мы там, калі толькі паказалі вось гэты медальён рысе ў снезе, просто цізер калі быў, вось тады ж была нейкая першая інфармацыя, што яны там некалькі кампаній займаюцца ведзьмарамі рознымі, што мы пра што даведаліся, што потым гэта адзін з ведзьмароў, гэта новая DLC да ведзьмара, это пра... Я забыл, як она там называецца. Оно хутчэй за ўсё будзе звязваючым паміж DLC, такая будзе мосцік. Нешта такое, так. Яно будзе мосцікам да хутчэй за ўсё наступнай сагі Цыры, таму што там Геральт з яе мячом у руках. Ну, не ў руках, а ён у яго там ёсць гэты меч новы Цыры. Дык вось, што, калі была та інфармацыя пра ведзьмара, CD Projekt, там праслізнула словы, што спецыялісты, значыцца, дапамагаюць, эпікаў дапамагаюць ім у працы з Unreal'ом. І нібы вось таму ходзяць такія чуткі, што ўжо на 6-м Анрэле будзе ўжо прям... Там, уяві, цэлая банда з эпіку спецыяльна сядзяць, вучаць сідзюкоў, як працаваць з іх рухавіком, так што... Я там памятаю наадварот крыху... Ну, ляпі. Не наадварот, а пра тое, што яны якраз такі супрацоўнічаюць і што спецыялісты, тэхнаспецыялісты CD Projekt, яны якраз такі дапамагаюць удасканальваць і ствараць вось гэтыя новы Unreal. Так, але ж гэта было калі, а цяпер у іх за гэтыя ж гады, гэта ж пра што размова, што за гэтыя гады змянілася сітуацыя. Спачатку яны дапамагалі проста... Мінулым годзе было. Не. І спачатку яны, значыць, атрымліваюцца мінулым годзе. Мінулы год, это 25-й, быў літаральна пару месяцаў таму скончыўся. Час просто зараз так ляціць. То бок, як гэта думаю, што яны пачалі працаваць яшчэ з 5-м, паралельна з'явілася інфармацыя, там ці распрацаваўся, падышлі да версіі бета-6 і ў сюдзікі вырашылі, што чаму бы адразу тады сагу не запускаць ужо на 6-м, і яны там усе ў сябе ў падвале ўжо на гэтай бэце робяць новага ведзьмара, таму я так думаю, карацей. Все, чапіцеся. Я пойду, здымаю свою шапку з фолькі. Здымаю валасы. Здымаю валасы апошнія. Карацей, вось гэта ноу-лоу. Вернемся да ноу-лоу. На State of Unreal. І вось гэта новы кіберпанк, і там нібы ён будзе меней, чым сам кіберпанк 2077. Меней горад, будзе все тое ж самае, хадзі, брадзі, там ездзі, але не будзе матацыклаў, дарэчы. Яны сказалі, гэта адмысловы падыход, што горад будзе меней, NPC, там ёсць не 3000 NPC, з якімі можна ўзаемадзейнічаць, это вельмі страшна, это уже 3 разы болей, чым у Fable, якую мы абмяркоўвалі ў мінулы раз, ну ўсё ж таки, на секундачку. Горад меней, усе забудовы больш шчыльныя, падзеі больш шчыльныя, NPC усе бліжэй, усё неяк так больш кампактна. І праз гэта, дарэчы, вось паўтаруся, пра матацыклы яны адмовіліся выкарыстоўваць матацыклы, каб геймер больш адчуваў горад і не пралятаў яго на матацыкле праз увесь, як у GTA у нейкім. Ну, як я зразумеў, так, потому что калі яны адмаўляліся, сказалі, у нас не будзе матацыклаў, яны б, напэўна, сказалі, што у нас, у прынцыпе, не будзе ніякай.
Есть машина? Може, Ну, супер. ровери. А, ровери. Ха-ха. Кіберпанк на ровери ляціць такі на аїсті. Ну, Не, я Ага. мислю, що у кіберпанки у нас агулам нам ровери не потрібні будуть. У нас просто будуть знохати, типу, коли розкладатися, і ми будемо. так а навошта, в принципі, калі у цябе будуць На роликах. біяногі, якія за цябе бягуць, ну, типу, просто нястомна. Ну, бегчы это незручно, трэба, каб у тебе. Хаця, можа, і зручна. Але раней Ну, типу, ты каб я не браў. удзельнічаеш у бегу. Ну, типу, твоя ні одна тягліца твоя не тузаецца, просто механічная. Так табе ж трэба ТО іх рабіць, тэхагляд. Разумееш, у цябе ж там будзе масла ў гэтых усіх цягліцах, табе трэба будзе Мгм. змазваць гэта ўсё, там будуць шарніры гэтыя рыпець, скрыпець. Ладно, ВДшкой. Прикинь, у тебя будет ВДшкой, ты будешь ВДшкой себе запшикивать там. А полюбасиш. Ну, треба ж буде ноги, напевно, своє здавати у гаражам, у гаражі, Ну, майстрам так, на, так, на так. ремонт, типу. Яны а будуць тобі тебе будуть выдаваць эту Подмінку. Ну, Подмінку там якої дитячі ноги, наприклад, маленьких таких от карликов, ці одноногое что-нибудь. Типа, одна нога дівчинки маленькая, другая нога яка-нибудь. Там, просто Так, дорослого слухай, мужика. трэба ўжо закругляцца. Давай. Калі ёсць што сказаць, скажы, калі не. Гора, Шик. про No Low я не хотел. Я хотел рассказать про готику. Атрымалася, что пришлось рассказать про гэта No Low, не цікавы. Карацей, сказать, что можно усіх позабивать. Прикольно, скажу, усіх можна позабивать. Але кажуть, ну не забивайте усіх. Тому що коли ви усіх заб'єте, ви тоді... Не, она нібы яна можа далей гуляцца. Але калі вы ўсіх заб'еце, тады вы не даведаце нічого цікавага пра лор і гэта самыя гульні. Я такі вау, клас. Ну добра, дзякуй. А што трэба ісці некуды, так? Не, ну так, мне уже жонку на другую змену, мне зараз трэба перахопліваць дзіця. Ну добра тады. Тады добра. Ну, тады не буду вам пра годку, тады паглядзіце мой агляд на канале Рудзі праз не ведаю калі. Калі яго? Может, тыдзень. Не ведаю, может, я яшчэ не дапрайшоў, я просто хотел распавесці пра багі цікавы. Ну, а вы не хочаце, я не буду вам цяпер расказваць. А ўсё, а Трэба было позна. менш пра ведзьмара расказваць. Да я там, во, на хвіліну. Это ўсё ты со своими Apple, я вам зараз куты покажу, то 26 градусаў было, то 21 градусаў. Так, Ну, я ось і цю всё. выключыць, чакай. О, всё, цішыня. Глядзіце. Матка боска. Трэба было, каб я сядзеў пакрыўджаны. Насупіўся, адключылі мікрафон псіхічнаму. No. Добре, давай развітвацца. Вялікі дзякуй усім, хто даглядзеў гэты выпуск 75-й. Я больш не буду рыхтаваць так шмат цікавай інфармацыі, тому што ніхто не хоча. Ты яе ранжыруй у парадку, а цікавейша. Я думаў, я паспею 3 слова, а ты пачаў відэо ўключыў, ну раз калі ўжо відэо ўключыў на гульню, ўжо трэба расказваць ужо пра гульню. Ўжо ўключыў ужо. Всё добра. А ўсім вялікі дзякуй, што завіталі да нас у госці. Мы прачыталі ўсе вашы каментары. Дзякуй вялікі за тое, што за вашыя цёплыя словы, за тое, што вы чакалі, што мы разам зноў вдарым па гэтых тэхнагульнявых навінах. Мы раскладзем, хто казёл, хто не казёл, хто маянэзавы, хто не. Мы сёння даведаліся ціль казёл маянэзавы. Ці як яго там. Які там ложу сваю гэтую інжынерную ўсё складае. Так што дзякуй вам усім вялікі за цёплыя словы. Так, пішыце ўсе каментары, ўсё, што думаеце, мы ўсё чытаем. Самае цікавае, заўсёды, нешта датычнае тэмы мы будзем агучваць у наступных відзіках.